Лукашенка заўсёды ставіўся да жанчын з асаблівай увагай. Яны прыглядаюць за яго здароўем і шпіцам, ахоўваюць галоўныя сакрэты яго палітыкі. І нават у выпадку яго смерці кіраваць Беларусю таксама будзе жанчына. У гэтым відэа мы раскажам вам пра самых уплывовых жанчын з атачэння Аляксандра Лукашэнкі. Пачнем жанчыны, якую можна заўважыць на многіх афіцыйных фота і відэа разам з Лукашэнкам. Гэта Святлана Канашэнка, яго асабістая доктарка. Яна з'явілася побач з ім прыкладна ў 8-м годзе, замяніўшы Ірыну Абельскую. Канашэнка паўсюль суправаджае Лукашэнку, прымаючы ўдзел як у афіцыйных, так і не вельмі афіцыйных мерапрыемствах. Вось яна суправаджае яшчэ зусім маленькага Колю ў Кіеве ў 13-м годзе, пакуль Лукашэнка старэйшы сустракаецца з Януковічам. А вось яна на сустрэчы з папам рымскім Францішкам у 16-м годзе. Акрамя гэтага, доктарка прымае ўдзел і ў сустрэчах для самых блізкіх. На гэтым фота Канашэнка ў гасцях у любімай цёшчы Лукашэнкі. Разам з ёю і яе начальнікам тут бізнесмены Шакуцін і Цяцерын, а таксама старэйшы сын Лукашэнкі Віктар. Таксама доктарцы даводзіцца прымаць удзел і ў іншых, часам сумнеўных актыўнасцях Лукашэнкі. Яна і бегае разам са сваім галоўным пацыентам на лыжах і косіць траву і збірае кавуны як адна, так і ў складзе цэлага жаночага батальёна. Таксама Канашэнка руліць камбайнам і саджае дрэвы на суботніках, а таксама побач з Лукашэнкам выходзіць да сілавікоў падчас пратэстаў. Але ж ёсць адна адметнасць. Доктарка заўсёды трымаецца на адлегласці ад Лукашэнкі. На некаторых мерапрыемствах ёй і ўвогуле даручаюць прыглядаць за шпіцам Умкам. І жанчына то цягае сабаку на руках, то катае вось у такой калысцы. Нават на апошніх фота. Паглядзіце, Лукашэнка, яго сын і яшчэ адна наша гераіня Ксенія Санковіч сядзяць усе побач, але Канашэнку пасадзілі аж праз крэсла. Праўда, доктарцы наўрад ці даводзіцца скардзіцца на жыццё. Па інфармацыі расследавальнікаў канала Белсат і выдання «Праект», Святлана валодае часткай салона прыгажосці і касметычнай клінікі, а ў 21-м годзе яна трапіла ў кадр падчас аднаго з лукашэнкаўскіх інтэрв'ю, і модныя эксперты разгледзелі, што Канашэнка носіць адзенне і ўпрыгожванні люксавых французскіх брэндаў «Шанель» і «Эрме». Наступную нашу гераіню мы толькі што бачылі побач з Лукашэнкам і яго сынам. Гэта Ксенія Санковіч, 33гадовая былая гімнастка, прызёрка Алімпіяды 8-го года. Але вядомасці яна набыла зусім не праз спорт, а праз сувязі з сумна вядомым мільянерам Юрыем Чыжом. Прычым, калі бізнесмен трапіў у апалу, то Ксенія засталася ў атачэнні Лукашэнкі. Яе бачылі разам з ім на спартыўных трыбунах і на прыёмах. У выніку Санковіч выйшла замуж за расіяніна, спартыўнага чыноўніка Іллю Папова, але ў Маскву не пераехала і кар'еру працягвае рабіць у Беларусі. Тут пра яе не забыліся. Далі перадачу на АНТ цёплае месца ў номенклатуры. Цяпер Ксенія Санковіч працуе пад кіраўніцтвам старэйшага сына Лукашэнкі Віктара, які ўзначальвае Нацыянальны алімпійскі камітэт. А Ксенія Санковіч з'яўляецца генеральным сакратаром гэтай арганізацыі. Неблагую кар'еру ў лукашэнкаўскай сістэме зрабіла і былая міліцэйская прэс-сакратарка Вольга Чамаданова. Цікава, што па адукацыі яна настаўніца беларускай мовы, але ж працаваць вырашыла не па спецыяльнасці, а ў міліцыі. Чамаданова пачынала інспектарам па справах непаўналетніх, затым паціху пайшла на павышэнне і ў выніку даслужылася да палкоўніка. Акрамя таго, яна выйшла замуж за свайго калегу Дзяніса Чамаданова, які цяпер з'яўляецца намеснікам кіраўніка ў галоўным карным органе сілавікоў Губазік. Вольга Чамаданова заўсёды была актыўнай і ўдзельнічала ў рознага роду конкурсах. Напрыклад, атрымлівала званне самага ветлівага супрацоўніка міліцыі ў Мінскай вобласці, ці, напрыклад, дыплом за найлепшае асвятленне міліцэйскай працы ў прэсе. Гэта і прывяло яе да першага поспеху. У 18-м годзе ў прэс-службе Міністэрства ўнутраных спраў адбылося некалькі звальненняў. Хтосьці сышоў сам, кагосьці пагнала начальства, і пасада галоўнага прэс-сакратара ведамства стала вакантнай. Менавіта тады і згадалі пра гіперактыўную Вольгу Чамаданову, прычым на пасадзе прэс-сакратара яна пачынала няблага і наладжвала кантакты нават з незалежнымі журналістамі. Але ўсё кардынальна змянілася пасля пратэстаў і рэпрэсій 20-го года. Менавіта пры Чамадановай у тэлеграм-каналах сілавых структур сталі з'яўляцца пакаяльныя відэа, а таксама пры ёй дзяржаўныя журналісты праводзілі ледзь не допыты затрыманых на акцыях пратэсту. У дзень смерці Аляксандра Тарайкоўскага тэлеграм-канал МУЗ апублікаваў інфармацыю, што
мужчына загінуў, бо спрабаваў кінуць у спецназаўцаў выбухоўку, якая разарвалася ў яго ў руках. Калі ж з'явіліся кадры, дзе бачна, што Тарайкоўскага забілі менавіта сілавікі, то ведомства Чамаданавай не толькі не стала выбачацца, а нават не прыбрала хлуслівае паведамленне. Яно вісіць у міліцэйскім канале і па сёння. Пасля інтэрнэт узарвалі злівы размоваў. Галасы, падобныя да двух высокіх міліцэйскіх начальнікаў, абмяркоўвалі Чамаданаву з мноствам нецэнзурных эпітэтаў. Па чутках гэта і стала канцом міліцэйскай кар'еры Чамаданавай, але ж стала пачаткам яе кар'еры чыноўніцкай. Экс-сакратарку хутка перавялі ў крэсла галоўнага ідэолага Мінска, дзе яна застаецца і цяпер. Гэтая пасада нярэдка бывае добрым трамплінам у лукашэнкаўскай сістэме. Адтуль сыходзяць як у кіраўнікі раёнаў, так і ў міністры. Акрамя таго, Чамаданова засвяцілася і на тэлебачанні. Яна выступала з маналогам у прапагандысцкай перадачы «Палітстандап», дзе панаракала на кепскую заходнюю культуру. Адметна, што ў гэтым пытанні Чамаданова стала саюзніцай вядомай даносчыцы Вольгі Бондаравай, прынамсі пасля змагання з фігуркай Санта-Клауса ў галоўным паштамце Мінска. Бондарава публічна дзякавала Чамаданавай, цытата, за шчыры і дзейны клопат аб сталічнай моладзі. Наступная наша гераіня Вольга Шпілеўская. Яна зрабіла узорную наменклатурную кар'еру. Скончыла журфак БДУ, адтуль трапіла на БТ. Пасля ўзначальвала дзяржаўныя газеты «Мінская праўда» і «Вячэрні Мінск». Спачатку Шпілеўская стала кіраўніцай нацыянальнага прэс-цэнтра, а ўжо праз год і начальнікам галоўнага ідэалагічнага ўпраўлення адміністрацыі Лукашэнкі. Менавіта ў гэтым статусе яна была падчас пратэстаў 2020 года. Шпілеўская нават ездзіла ў рэдакцыю дзяржаўнай газеты «Звязда», гаварыць журналістамі, абуранымі гвалтам сілавікоў. І скончылася гэтая паездка тым, што з пасады сышоў галоўны рэдактар. Пасля чыноўніца нейкі час кіравала беларускім філіялам тэлеканала «Мір», а цяпер 47-гадовая Шпілеўская ўзначальвае Беларускі саюз жанчын. Гэта такая дэкаратыўная структура тыпу БРСМ, толькі не для моладзі, а для жанчын-бюджэтніц. Заняўшы пасаду кіраўніка, Шпілеўская адразу заявіла, што галоўная задача БСЖ быць апорай і падтрымкай для Лукашэнкі і Беларусі. І цяпер чыноўніца трымае слова, з замілаваннем слухаючы няіглыя жарты Лукашэнкі перад ёй і яе калегамі. Чарговую чыноўніцу вы, можа, і не ведаеце. А тым часам менавіта яна хавае галоўныя сакрэты лукашэнкаўскай Беларусі. Гаворка пра Іну Мядзведзеву, якая ўзначальвае беларускі статыстычны камітэт. У гэтым ведамстве працавала яе маці, а затым і сама чыноўніца правяла там амаль усё жыццё. У 90-х яна пачынала як аператар ЭВМ, затым была эканамістам і паступова даслужылася да добрых пасад. Каля 10 гадоў Мядзведзева ўзначальвала эканамічнае ўпраўленне адміністрацыі Лукашэнкі, а ў 14-м яе зрабілі галоўным кіраўніком Белстата. Прычым цікава, галоўная па сухіх лічбах чыноўніца прызнавалася, што верыць у забабоны і нават мае любімую лічбу, гэта 7. А таксама яна любіць спорт і называла сябе шалёнай заўзятаркай футбольнага клуба БАТЭ і аматаркай гонак Формулы-1. Але ж гэтыя захапленні ніяк не перашкаджаюць чыноўніцы быць верным салдатам Лукашэнкі. Пасля пандэміі каранавіруса, а затым і рэпрэсій, ведамства Мядзведзевай пачало хаваць усё больш і больш важных даных. Каб людзі не даведаліся маштабы праблем з ковідам, улады спачатку засакрэцілі лічбы смяротнасці, а затым і лічбы пра колькасць пенсіянераў, якія былі галоўнымі ахвярамі хваробы. Затым Белстат засакрэціў лічбы нараджальнасці, эміграцыі, знешняга гандлю, экспарту і імпарту, а таксама даныя па кадрам у IT-сферы. Прасцей кажучы, як толькі недзе пачыналіся праблемы, то ведамства Мядзведзевай закрывала доступ да статыстыкі па гэтым пытанні. Пасля пратэсту 2020 года ў Белстаце прайшлі палітычныя чысткі і ў рэгіянальных управленнях з'явіліся куратары з КДБ. А вясною 23 года, пасля 2,5 гадоў рэпрэсій і года вайны, Мядзведзева радасна рапартавала, што аж 88% беларусаў цалкам задаволеныя сваім жыццём. Наступная наша гераіня таксама неразрыўна звязаная з пандэміяй каранавіруса. Гэта Алена Богдан, якая ў 2020 годзе была намесніцай міністра аховы здароўя. Яна пачынала кар'еру як дзіцячы ўрач, а пазней перайшла на працу ў міністэрства. У 2020 годзе, калі пачаўся ковід, Богдан
Богдан вяла брыфінгі Мінздароўя, на якіх агучвала сумнеўныя афіцыйныя лічбы, заклікала не пісаць пра памерлых і адмаўлялася называць колькасць захварэўшых медыкаў. Богдан называла лукашэнкаўскую стратэгію барацьбы з каронай паспяховай, унікальнай і правільнай. Таксама Богдан узначальвала Беларускі саюз жанчын да прызначэння Шпілеўскай, і менавіта намесніца міністра здароўя ў восень 2020 года арганізоўвала першы вялікі жаночы форум у Мінска-арэне, куды прыехаў нават сам Лукашенка. Дарэчы, яшчэ пасля пераводу караніка ў губернатары хадзілі чуткі, што менавіта Богдан і стане новым міністрам. Праўда, тады пасаду аддалі яе калегу Піневічу, але і пра Богдан не забыліся. Спачатку яе зрабілі галоўнай па ахове здароўя ў Мінску, а пасля прапанавалі і чыста чыноўніцкую пасаду. Летам 23 года Алена Богдан стала намеснікам дзяржсакратара саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Таксама яна, як, дарэчы, і Вольга Шпілеўская, уваходзіць у адыёзную камісію па вяртанні ў Беларусь палітычных эмігрантаў. Варта таксама згадаць і маму Мікалая Лукашэнкі Ірыну Абельскую. У другой палове нулявых неўзабаве пасля нараджэння Колі Абельская знікла з атачэння Лукашэнкі. Яе нават знялі з пасады кіраўніка галоўнай яго бальніцы, ці як яе называюць у народзе лечкамісіі, і адправілі працаваць звычайным урачом у кабінет УЗІ шараговай паліклінікі. Хадзілі чуткі пра апалу, але, праўда, дакладных прычын ніхто не ведаў. Але праз 2 гады ў 2009 Абельскую вярнулі на мінулую пасаду. Паціху яна вярнула і давер Лукашэнкі. Была на яго інаўгурацыях, атрымала ордэн пашаны і ўзначальвала спецыяльную камісію, якая правярала беларускія бальніцы па загадзе Лукашэнкі. Акрамя таго, Абельская стала адной з заснавальніц прыватнай гімназіі ў Мінску. Па чутках, менавіта там довучаўся яе сын Мікалай. Кошт вучобы ў гэтай установе каля $3000 на год, а цяпер ёй нават пачалі даручаць і вельмі тонкія тэмы на важных накірунках. Абельская лятала ў Зімбабве спачатку разам з Лукашэнкам і Колем, а пасля і адна. Адно з галоўных прапагандысцкіх медыа Лукашэнкі таксама ўзначальвае жанчына. Гэта Ірына Акуловіч, якая да таго 9 гадоў кіравала магілёўскім тэлебачаннем. У 18 годзе Акуловіч прызначылі кіраваць інфармагенцтвам Белта. На той момант яе ніхто асабліва не ведаў, але ўжо праз пару месяцаў новая дырэктарка дала зразумець, хто яна і што яна, бо ў тым жа 18 годзе пачалася крымінальная справа супраць журналістаў і рэдактараў Тутбай, вядомая таксама як справа Белта. Тутбаюцаў абвінавацілі фактычна ў крадзяжы кантэнту. Маўляў, каб не плаціць грошы, яны карысталіся стужкай навін Белта пад чужымі паролямі. У выніку судзілі толькі галоўную рэдактарку Тутбай Марыну Золатаву. Прычым Акуловіч настойвала, каб Золатаву прыцягнулі да крымінальнай адказнасці. Але тады часы былі іншымі, і Марына атрымала толькі штраф. Ірына Акуловіч працягнула далей у тым жа духу, у якім і пачала. У 20-м годзе яна апраўдвала рэпрэсіі, а ў 22-м вайну і, само сабою, увесь час спявала Лукашэнку. Дарэчы, пасля ўзломаў кіберпартызанаў стаў вядомы заробак Ірыны Акуловіч. За сваю працу яна атрымлівае каля 7500 рублёў на месяц. Але, напэўна, адна з самых уплывовых жанчын пры Лукашэнку – гэта шчыра яму адданая Наталія Качанова. Наваполацкая валейбалістка, інжынер каналізацыі па адукацыі. Качанова зрабіла неверагодную кар'еру пры Лукашэнку і цяпер славіць яго ў любых сітуацыях, апраўдвае любыя яго дзеянні і паўтарае за ім усе, нават самыя абсурдныя тэзісы. Як казала сама Качанова пра сваю маладосць, гэта цытата «Да чаго я імкнулася?» Ды ні да чаго. Яна выйшла замуж за фізрука і ціхенька працавала ў полацкай камунальнай гаспадарцы, пачаўшы з пасады звычайнага дыспетчара, але пазней стала інжынерам. Затым перайшла ў гарвыканкам і пачаўся яе імклівы шлях наверх. Яна нават стала кіраўніком Наваполацка. Качанову называлі кадрам віцэ-прэм'ера Косінца і спікера палаты прадстаўнікоў Андрэйчанкі. Абодва чыноўніка віцебскія, але ж чамусьці Качанова вельмі спадабалася і Лукашэнку. У 14-м годзе яна раптам стала віцэ-прэм'ерам, прычым першай у гісторыі Беларусі жанчынай на гэтай пасадзе. Чыноўніца беспярэчна выконвала любыя загады начальства. Яна курыравала скандальны дармаедскі дэкрэт, падтрымлівала павышэнне пенсійнага ўзросту і любой сітуацыі станавілася на бок улады, а не людзей. Ужо праз 2 гады Качанова стала кіраўніком лукашэнкаўскай адміністрацыі, дзе сярод іншага выконвала ролю своеасаблівага пасярэдніка паміж уладай і народам. Менавіта да Качановай ішлі на прыём незадаволеныя беларусы, а таксама яна асабіста ездзіла выбачацца да магілёўскіх прадстаўнікоў народа Рома, калі іх несправядліва падазравалі ў забойстве даішніка. Гэтая роля чалавека, адказнага за народ, засталася ў Качановай і пасля сыходу на пасаду старшыні Савета Рэспублікі. У 20-м годзе яна ездзіла
на сустрэчы з абуранымі гвалтам сілавікоў студэнтамі і журналістамі БТ. Праўда, з вуснаў Качанавай гучалі толькі словы ўхвалення Лукашэнкі. Маўляў, фальсіфікацый на выбарах не было, гвалту не было і ўвогуле ва ўсім вінаваты захад і план Даліса. Асаблівага плюнутыя сустрэчы не далі, а сама чыноўніца працягвае сваю песню і па сёння. Калі пагартаць дзяржаўную прэсу, то качанаўскія оды Лукашэнку з'яўляюцца там хіба не кожныя пару тыдняў. І ці то працуе гэта, ці то што іншае, але ж Лукашенко працягвае трымаць чыноўніцу вельмі блізка да сябе. І для разумення, калі Лукашенко раптам памрэ, кіраваць Беларусю будзе не прэм'ер-міністр, а менавіта старшыня Савета Рэспублікі, а гэтую пасаду займае якраз Наталья Качанова. Ну і гэты рэйтынг быў бы няпоўным без Наталі Эйсман. Гэта шматгадовая лукашэнкаўская прэс-сакратарка, якая даўно ўжо займае месца важнейшае за большасць чыноўнікаў. Пакуль яе муж кіруе БТ, Эйсман амаль увесь час знаходзіцца побач з Лукашэнкам. Здымае і публікуе афіцыйныя і кулуарныя відэа, прыдумвае для яго мерч і ўдзельнічае ва ўсіх і афіцыйных, і прыватных паездках. Падрабязней пра яе шлях да поспеху, удзел у паляваннях на людзей і мянушку Масандра глядзіце ў нашым мінулым сюжэце. Спасылка проста зараз з'явіцца на вашым экране.